У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Гэтую святую імшу ахвярую, просячы патрэбных Божых ласках і апецы Найсвяцейшай Панны Марыі для Барашкавай Жанны ў дзень нараджэння, для Ірэны Пятровіч, а бласы здароўя. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, будь міласэрны да слугаў Тваіх і памнажай у іх дары свае ласкі, каб жывой верай, надзеяй і любоўю яны заўсёды верна захоўвалі Твае запаведзі праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі Зыходу. На трэці месяц пасля зыходу сына Ізраіля з егіпецкай зямлі у гэты дзень прыбылі яны ў Сінайскую пустыню, выйшаўшы з Рафідыма і дайшоўшы аж да Сінайскай пустыні, сыны Ізраіля разбілі лагер у пустыні, і лагер Ізраіля уладкаваўся там насупраць гары. І сказаў Пан Маісею: «Вось я прыйду да цябе ў густым воблаку, каб народ пачуў, як я гавару да цябе, і каб паверыў табе назаўсёды». Тады Маісей абвясціў Пана ў словы народа, і Пан сказаў Маісею: «Ідзі да народа і асвяці іх сёння і заўтра. Няхай абмыюць адзенне сваё і будуць падрыхтаваныя да трэцяга дня, бо на трэці дзень Пан сыдзе на вачах усяго народа на гару Сінай». На трэці дзень, як занялася раніца, пачаліся грымоты і маланкі, і з'явілася густое воблака над гарою, і пачуўся моцны гук трубы, і затрымцеў увесь народ, які быў у лагеры. І вывеў Маісей людзей з лагера насустрач Богу, і сталі каля падножжа гары. Гара ж Сінай уся дымілася ад таго, што Пан сышоў на яе ў агні, і дым падымаўся з яе, як з печы. Уся гара моцна трэслася, а гук трубы рабіўся ўсё больш моцным. Маісей гаварыў, і Бог адказваў яму сярод грымотаў. І зышоў Пан на гару Сінай, на вяршыню гары, і паклікаў Пан Маісея на вяршыню гары. Гэта Слова Божае. Імя Тваё, Пане, хвалебнае навекі. Імя Тваё, Пане, хвалебнае навекі. Імя Тваё, Пане. Благословлены Ты, Пане, Бог айцоў нашых, поўны хвалы і ўзвялічаны навекі. Благословлены імя славы Тваёй,
хвалебнае і ўзвялічанае навекі. Благословлены Ты ў святыні Твоей святой славы, прославлены і ўзвялічаны навекі. Благословлены Ты на троне Твоего владарства, прославлены і ўзвялічаны навекі. Благословлены Ты, які бачыш глыбінь, які сядзіш на херубінах, хвалебны і ўзвялічаны навекі. Благословлены Ты на скляпенні неба, хвалебны і ўзвялічаны навекі. А Твоё, Пане, хвале. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословлены Ты, Ойча, Пан неба і зямлі, бо Ты адкрыў таямніцы валадарства дзецям. Пан з вамі. Чытанне Святого Євангелія паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час вучні падышлі да Езуса і спыталіся: «Навошта Ты гаворыш ім у прыпавесцях?» Ён сказаў ім у адказ: «Таму, што вам дадзена ведаць таямніцы валадарства нябеснага, а ім не дадзена. Бо таму, хто мае, дададзена будзе, і атрымае ў дастатку, а ў таго, хто не мае, адымецца і тое, што мае. Таму я гавару ім у прыпавесцях, бо яны глядзяць і не бачаць, слухаюць і не чуюць і не разумеюць. І спаўняецца на іх прароцтва Ісаі, якое кажа: слухаць будзеце і не зразумееце, вачыма глядзець будзеце і не ўбачыце. Бо жорсткае сэрца народа гэтага, і вушамі з цяжкасцю чуюць, і вочы свае заплюшчылі, каб не ўбачыць вачыма і не пачуць вушамі, і не зразумець сэрцам, і не навярнуцца, каб я аздаравіў іх. Але шчаслівыя вочы вашыя таму, што бачаць, і вушы вашыя таму, што чуюць, бо сапраўды кажу вам, многія прарокі справядлівыя хацелі ўбачыць тое, што вы бачыце і не ўбачылі, і пачуць, што вы чуеце і не пачулі». Гэта слова Пана. Сёння мы чуем толькі урывак з кнігі Зыходу, вельмі важны урывак, калі Маісей падымаецца на гару Сінай, каб слухаць Бога, бо Бог кліча яго, але таксама гэта пакліканне звязана не столькі з тым, што Бог хоча перадаваць усе гэтыя словы праз Маісея, а таму, што ў нейкі момант народ таксама кажа Маісею: папрасі Бога, каб усе гэтыя прамовы, якія ён робіць, усе тыя словы, якія ён кажа, ён казаў не нам, а казаў табе, праз цябе перадаваў нам. І хоць народ меў магчымасць непасрэдна слухаць голас Божы, яны адмаўляюцца ад гэтай магчымасці, бо перажываюць страх. І чуем, як Езус, звяртаючись да сваіх вучняў, кажа, што закрываюць свае вушы, вочы, каб не чуць, не бачыць, каб не прыняць і не зразумець. І менавіта таму Езус кажа ў прыпавесцях. І сустракаемся мы з гэтым шмат разоў, бо не раз
чалавек, нават кажучы, што верыць у Бога, не хоча слухаць Божых слоў, не хоча чуць Божага голасу, адмаўляецца ад гэтага, нават свядома, вельмі свядома ад гэтага адмаўляецца. І тут справа таго, што чалавек гэта чыніць не толькі з-за страху. Страх гэта хутчэй такая знешняя справа, якая дае чалавеку магчымасць сказаць, што не хачу слухаць голасу Бога. Найчасцей такой прычынай з'яўляецца якраз страх, але страх звязаны хутчэй з такой боязю Божай, з сумленнем чалавека, тое, што ўнутры ёсць, бо чуючы голас Бога, чалавек заўсёды гэта адносіць таксама да свайго жыцця, да таго, што ёсць у яго жыцці, што падказвае яму сумленне, гэты голас Бога, які складана, але магчыма таксама заглушыць у нашым сэрцы. І для нас, напэўна, з гэтай гісторыі з юдэямі, якія выйшлі з Егіпта, але не хочуць слухаць Бога, найважнейшае тое, каб мы свядома не адмаўляліся ад слухання Бога, каб мы умелі чытаць Святое Пісанне. Можа, некаторых не атрымліваецца, каб гэта рабіць рэгулярна з розных прычын, але прынамсі, каб не было таго, што мы свядома кажам, не буду чытаць, не буду слухаць Божае Слова, бо таму і таму. Каб такога не было ў нашым жыцці, таму імкнёмся вучыць таксама іншых людзей, каб умелі пачуць голас Бога, але і самім, каб ніколі не пазбягаць таго слухання Бога, слухання Яго слоў не толькі ў Святым Пісанні, але таксама таго, што ёсць у нашым сэрцы праз дар, якім ёсць сумленне. Амен. Падзякуем Богу за скіраванае да нас слова і з верою знясём да Яго супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усіх людзей вёў да Бога адзінай і праўдзівай мэты жыцця. Цябе просім. Молімся за тых хрысціянаў, сэрцы якіх сталі нячулымі да доўгага прабывання ў стане граху, Молімся за тых хрысціянаў, сэрца якіх сталі нячулымі ад доўгага прабывання ў стане граху, каб прынялі ласку навяртання. Цябе просім. Молімся за тых хворых, якія знаходзяцца ў шпіталях, каб яны атрымалі добразычлівую прафесійную апеку. Цябе просім. Молімся, просячы о патрэбных Божых ласках для Ірэны і Жанны. Цябе просім. Молімся за тых, хто адпачывае, каб захапленне прыгажосцю прыроды абудзіла ў іх веру і любоў да Пана Бога, які ўсё стварыў. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы вучыліся штораз лепш распазнаваць Божую волю ў нашым штодзённым жыцці. Цябе просім. Боже наш Ойча, мы верым, што Твоё ёсць валадарства, моц і хвала. Навучы нас прасіць Цябе аб тым, што Табе падабаецца, і жадаць гэтага ўсім сэрцам праз Хрыста, Пана нашага.
Усемагутны Божа, Ты ўсе ахвяры старога запавету замяніў адзінай дасканалай ахвярай. Прымі дары адданых Табе слугаў, як прыняў дары справядлівага Абеля, і асвяці іх, каб тое, што кожны з нас склаў на хвалу Твае велічы, паслужыла ўсім на збаўленне праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем ягоную смерць, з жывой верай вызнаем яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўскрыкаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Тваё воскресенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце
Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Над нами, ранку Божий, яким бяреш на себе грахи свету, а дары нас упокой. Вось баранах Божий, вось той, хто бярэ на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Просим Тебе, Боже, дапамажы милостиво Твоему народу, які Ты узмацніў на свяцейшым сакраментам, і ўчыні, каб ён, пакінуўшы старую грахоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутное, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Святый Архангеле Михаиле,